Вітаю, мои даражэнькія. Як заўсёды, са значным спазненнем, але лепей пазней, чым ніколі. Гэта паездка адбываецца ў траўні 2023 і па збегу акалічнасцяў мы з Машай праводзім гэты адпачынак паасобна. Таму не дзіўцеся таму, што яна не з'яўляецца ў кадры. План на паездку просты. Праехаць практычна праз усе ЗША ад Чыкага да Лас-Вегаса на аўтамабілі, захапіўшы па дарозе як мага больш за ўсяго цікавага. Пачынаецца маё даволі такі шалёнае падарожжа. Ці атрымаецца ў мяне нешта ці не? Глядзіце ў гэтым роліку. Калі так атрымалася, што я адзін, трэба ўзгадаць усе тыя рэчы, на якія звычайна Машу не ўгаворыш. Танныя хостэлы з агульнымі пакоямі, харчаванне выключна фастфудам, ды і доўгія пераезды без перапынку. Ужо праз некалькі хвілін я зайду ў Apple Store і набуду там сабе новы тэлефон. Запомніце гэтыя кадры, яны апошнія зробленыя маім надзейным сябрам, які зняў усе мае папярэднія ролікі. На жаль, вымушана рухацца далей, таму што сёння я павінен праехаць амаль 1000 кіламетраў па добравядомай дароге Road 66, траса, якая была пабудавана яшчэ падчас Вялікай дэпрэсіі і была адзін з першых вялікіх праектаў, які звязаў Чыкага і Лос-Анджелес. Дарэчы, я зусім запамятаў вам паказаць майго расінанта на наступны тыдзень. Паглядзіце. У першы дзень у мяне запланавана паездка праз Ілінойс і Місуры і прыпынак на адным з азёраў Возрак. Вы, магчыма, чулі пра аднайменны серыял, падзеі якога адбываюцца ў гэтым жа рэгіёне. У тым месцы мяне чакае нешта, але што менавіта, вы даведаеце далей. Да вечара надвор'е сапсавалася, і мяне гэта не задавальняе, бо поспех наступнага дня цалкам залежыць ад адсутнасці дажджу. Прагноз на наступны дзень усё роўна не самы аптымістычны, але шляху назад ужо няма. Невялічкі перапынак, і я нарэшце на месцы. Ужо здагадаліся, дзе я? Гэта сапраўдна амерыканскія горкі. І не Disneyland ці Universal, а сапраўдны тэматычны парк з вялізнай колькасцю захапляючых атракцыёнаў. Некаторыя проста зносяць дах, напрыклад, горка, якая цалкам зроблена з драўніны. Толькі сярэдзіна дня, а я ўжо паспеў пракаціцца па ўсіх атракцыёнах, якія мяне цікавілі. І тут зусім мала людзей, і ўсё прыгожае, атракцыёны проста топ. І, канешне, гэта цяжка параўноўваць з Дыснейлэндамі і з іншымі, таму што здесь значна больш клёва. Відавочна, мне, як даросламу, патрэбен адрэналін, а не раставыя лялькі Мікі Маўсу. Таму тут было значна цікавей. Парк зроблен у стылі дзікага захаду з клапатлівай увагай да драбнюткіх дэталяў, і таму атмасфера там вельмі каларытная. Мне пашанцавала і навальніца прайшла міма, ніяк мне не перашкодзіўшы. Да слова аб дэталях. Гэта сапраўдная хаціна, якая захавалася ажна з 1843 году. Падарожнічаць на аўтамабілі па Злучаных Штатах адно задавальненне.
Каля кожнага з'езда размешчаны знакі з пералікам даступных рэстаранаў і заправак. Нават у карту не трэба зазіраць. Добры ранец, зараз я ў Канзас-Сіці і сёння будзе вельмі складны дзень, таму што сёння зноў мне трэба праехаць 1000 кіламетраў і ў першы дзень гэта яшчэ было лёгка, таму што першы ўражанне такое усхвалёваны, то зараз ужо я крыху стомлены і такіх вялікіх пераездаў у мяне ўжо больш не будзе, таму я зараз паснедаю і паедзем. Я еду ўжо некалькі гадзін, і зараз я выехаў на трасу, і навігатор мне кажа: а цяпер рухайцеся 860 кіламетраў на брасткі. У гэты момант я разумею, дзень будзе выдатны. Нягледзячы на тое, што праводзіць водпуск аднаму даволі самотна, можа знайсці станоўчыя бакі. Я правёў за струном каля 60 гадзін, і ўвесь гэты час належаў толькі мне. У поўнай ізаляцыі ад знешняга свету, у 10-гадзінных паясах ад дому, без магчымасці заліпнуць у інтэрнэт або пагаварыць з кімсьці. За час паездкі я праслухаў 3 аўдыакніжкі і бог ведае колькі музыкі з падкастамі. Гэта унікальны, рэфлексіўны і медытатыўны досвед, які супакойвае і нават чымсьці натхняе. Але вось нарэшце паказаліся горы, а гэта азначае, што мы набліжаемся да месца майго наступнага прыпынку – Дэнверу. Але спачатку трэба заехаць яшчэ ў адну мясцінку, у якой я даўно хацеў пабываць. З усіх гарадоў, што я наведаў у гэтым трыпе, толькі Дэнвер па-сапраўднаму запаў мне ў душу. Горад як з паштоўкі, у асяроддзі гор, зялёны, дагледжаны, стыльны, з вельмі атмасфернай архітэктурай, мілымі будынкамі чырвонай цэглы і з моднымі установамі. Карацей, надзвычай цікавае месца. Часам ён здаецца цацачным, як дэкарацыя здымачнай пляцоўкі, а часам нават мястэчкам, закінутым недзе ў Альпах. Вось вам пытанне, як думаеце, што гэта азначае? І правільны адказ – pedestrian crossing. Нарэшце трапіў у першы нацыянальны парк у маём спісе. Гэта Rocky Mountain National Park. Мне падабаюцца гэтыя памяткі, што трэба рабіць у выпадку сустрэчы з мядведзем, асабіста вось гэта. Інтэнсіўны хайк, тому, як бачыце, я у адной такой цішотцы, бо дуже спякотна. Але калі паглядзець вакол, то крышчыку нават ідзе снег. Зараз каля 7-8 градусаў. Я занадта ўжо абвык да хайкаў па ідеальных сцяжынках кіпрскіх гор і з-за гэтага расслабіўся. На пачатку тут таксама ўсё было выдатна, але вось далей я апынуўся зусім не гатовым да таго, што пасля зімы на вышыні каля 3000 метраў можа ўсё яшчэ заставацца снег. Хто толькі мог падумаць. А прыехаў я абсалютна непадрыхтаваны. У кедах, звычайнай вопратцы,
без паходных палак. У выніку ісці вельмі складана. То ногі правальваюцца па калена ў снег, то я паслізгваюся на лёдзе. Сустрэчныя спрактыкаваныя турысты скоса на мяне пазіраюць. Але ў мяне ёсць яшчэ чым іх здзівіць. Быў вымушаны знайсці палку, бо без яе вельмі цяжка ісці. Адно з самых вялікіх уражанняў усёй паездкі гэта багацце блізкасць навакольнай прыроды. Хто мне толькі не сустракаўся ў гэтыя дні, і казулі, і ласі, і ўсюдыісныя брундукі з вавёркамі. Ці вось гэты шыкоўны блакітны цецярук, якога я сустрэў у Rocky Mountains. Ужо праз гадзіну я буду у маім сённяшнім гатэлі, а пакуль я вырашыў спыніцца для вячэры ў невялічкім горадзе. І ведаеце, ён вельмі прышпільна выглядае. Самы час для інтэрактыўчыка. Як думаеце, на які твор натхніла Стывена Кінга наведванне гэтага гатэля? Але я не Стывен і зусім дакладна не Кінг, таму абраў для нашлегу іншы гатэль. Не такі шыкоўны, але са сваёй непаўторнай фішкай. Раніца, учора ўжо было цёмна, таму толькі зараз пакажу, дзе я правёў сённяшнюю ноч. І паглядзіце, якая гэта пілата. Гатэль знаходзіцца ў поўнай ізаляцыі ў гарах, та нават не ловіць сотавая сувязь. Але фішка не ў гэтым, а ў тым, што пабудаваны ён на натуральных гарачых крыніцах, у якіх я і заліп на ўвесь вечар. Нумар таксама даволі пацешны, цэлы аўтэнтычны фургон у маім распараджэнні. Адчуваю сябе пасяленцам, які асвойвае францір дзікага захаду. Напэўна, ёсць нешта ў гэтым забіранні амерыканскага прыгараду. У шырокіх паркоўках для гіганцкіх пікапаў, у павольных узаемапаважлівых кіроўцах, мерным жыцці, у велічэзных гандлёвых цэнтрах і утульных сямейных дайнерах. У нейкі момант я злавіў сябе на думцы, што мімалётна закахаўся ў гэтую субурбію. Але наперадзе зноў дарога, і зноў пара садзіцца за стрыно. Ну не можа ўсё складацца ідэальна. І першы удар, але шкада не апошні, гэта тое, што надзвычайнай прыгажосці трэйл па Хэнен Лейкс апынуўся зачыненым з-за наступстваў лясных пажараў. Прыйдзецца тэрмінова мяняць планы. Добра, што мяне прызапашана яшчэ некалькі варыянтаў. Выбар упаў на чорны каньён нацыянальнага парку Ганнесен. Ніколі раней пра яго не чуў і, калі сапраўды, нічога не чакаю. Але добрыя водгукі не пакідаюць выбару. Дзіўная прыгажосць гэтага месца мяне прыемна здзівіла. І я нават рады, што ўсё сталася менавіта так. Можна нават сказаць, што ў выніку гэты каньён уразіў мяне больш, чым... Зрэшты, не буду забегаць наперад. У нейкі момант я выехаў на дарогу, на якой на працягу амаль гадзіны мне не сустрэлася не тое, што ніводнай хаты ці запраўкі, нават ніводнай сустрэчнай машыны. Пры гэтым гэта не нейкая прасёлкавая дарога, незразумела дзе, а сапраўдная State Highway, ідэальна дагледжаная і кінематаграфічна маляўнічая. У выніку атрымаўся гэтакі міні-хайлайт. Дарога і захад як з карцінкі. Быццам нічога асаблівага, а запамінаюцца такія імгненні ў выніку мацней за ўсё.
Нью-Йорк і Каліфорнія гэта бясспрэчна выдатна, але на мой погляд, магія Злучаных Штатаў утойваецца ў такіх месцах, як скалістыя горы. Гэты рэгіён дзіўны, маляўнічы і разнастайны. За гэтыя дні вакол мяне змянілася некалькі ландшафтаў і нават кліматычных зон. Яшчэ учора лаяўся, паслізгваючыся на лёдзе, а ўжо сёння радуюсь, што не заленаваўся пакласці з сабой шорты. Раз ужо мы так заходзіць каньёны, далей рухаемся ў Wire Pass. Гэта так званы Slot Canyon, канал у пясчаніку, выдачаны струменямі вады. З-за таго, што парода вельмі мяккая, цясніна атрымліваецца вузкай і глыбокай. Можна меркаваць аб узроўні вады, які тут паднімаецца падчас паводкаў, па смеццю, якой засела на вышыні некалькіх метраў. Прагноз быццам бы як спрыяльны, але ўсё роўна крыху не па сабе, асабліва пасля таго, як я дахаджу да цясніны Бакскін. Турысты звычайна далей не ідуць, але ў мяне часу з запасам, таму рухаюся далей. Усё на месцы. Поўная адсутнасць турыстаў і мабільнай сувязі, цішыня, у якой ад любога шоргату па спяне бегуць мурашкі, і навісаючыя сцены канала, якія выклікаюць прыступы клаўстрафобіі. Дзень набліжаецца да захаду, і адсутнасць людзей і сувязі наводзіць на благія думкі. Здарся, што знойдуць мяне тут нягутка. Таму 10 праз гадзіну я разварочваюся назад, нягледзячы на тое, што каньён сыходзіць яшчэ на кіламетр далей. Наперадзе мяне чакала яшчэ адно расчараванне. Адно з самых доўгачаканых накірункаў маёй вандроўкі, нацыянальны парк Зіон, у першую чаргу вабіў мяне сваім самым знакавым трэйлам Angel's Landing, складаным, але непаўторным маршрутам з самымі культавымі выглядамі парка. На жаль, трэйл вабіў не толькі мяне, а яшчэ сотні тысяч турыстаў. І гэты лік я ўзяў не з галавы. Па афіцыйнай статыстыцы, у ковідны 21 год Зіон наведала неверагодныя 5 мільёнаў чалавек. Angel's Landing досыць небяспечны і абмежаваны па прасторы, таму кіраўніцтва парка змушанае праводзіць латарэю сярод жадаючых патрапіць на яго. У гэтай латарэі паўдзельнічаў і я, але, як разумееце, беспаспяхова. Прыйшлося здавольвацца іншым маршрутам, і хоць ён апынуўся неблагім, належнага задавальнення я, само сабой, не атрымаў. Усе ведаюць пра Гранд Каньён, але рака Каларада стварыла не толькі гэты твор мастацтва. Яшчэ адна знакавая славутнасць Арызоны – Horseshoe Bend. Ён выклікае незгладжальнае ўражанне. Пры ўсёй масіўнасці ён увесь як на далоні, і з-за гэтага выглядае асабліва ашаламляльна. Вось мы падыходзім да, можна сказаць, мэты гэтага падарожжа, таго, чаго я чакаў так доўга. І, нарэшце, я ўжо бачу. Пасля кучы цудоўных уражанняў ад ландшафту Каларада, Юты і Арызоны, Гранд Каньён, нягледзячы на легендарны статус, пакінуў мяне хутчэй у збянтэжанасці. Ён настолькі велізарна масіўны, што яго попросту цяжка ўспрымаць. Ён не змяшаецца ў галаве, ты не можаш ацаніць адлегласць і маштаб усяго таго, што адбываецца. Вось глядзіце, што я спрабую растлумачыць. Бачыце верталёт? А зараз параўнайце яго з маштабам цэлага каньёну. Верталёт выглядае проста пясчынкай у гэтым бяздонным кар'еры.
Зразумейце мяне правільна, гэта безумоўна велічны прыродны аб'ект, але мусіць з завышаных чаканняў ці наадварот ад негатоўнасці таго маштабу, у выніку ён мяне зусім не крануў. Я разумею, што плаціны былі вынайдзены відавочна не ў ЗША, але менавіта тут, на знакамітай па галівудскіх фільмах плаціне Гувера, я змог пранікнуцца ўсёй веліччу чалавечага інжынернага генія. Чым і з вамі, вядома, падзялюся. Да будаўніцтва гэтай плаціны ў 30-х гадах мінулага стагоддзя паўднёвы захад ЗША выглядаў зусім інакш. Людзі жылі, па сутнасці, у двух рэжымах. То спрабавалі перажыць летнія засухі, то спрабавалі перажыць зімовыя паводкі. Будаўніцтва плаціны Гувера, унікальнага на той момант па сваіх маштабах будынку, не толькі дало велізарную колькасць таннай электраэнергіі, але і засцерагла ўвесь рэгіён у пытанні водных рэсурсаў, а таксама дало магчымасць узвесці такі горад, як Лас-Вегас. Лепшае, што здарылася са мной у Лас-Вегасе, гэта, напэўна, вось гэты шалёны нумар гатэля. Абсалютна раскошны. Нават не баюся назваць яго пакуль што лепш, дзе мне даводзілася спыняцца на ноч за ўсё жыццё. І гэта пры кошце ў даволі сціплыя 120 еўра за ноч. Але варта было мне пакінуць яго, усё пайшло пад адхон. Жудасная вячэра, жудасны грамадскі транспарт, нязручныя тратуары, мора п'яных і накураных людзей, маркотнае казіно, ніякай табе атмасферы хлапечніка ў Вегасе. Дарэчы, па сюжэты героя фільма спыняецца вось у гэтым гатэлі. Магчыма, трэба было проста аналізацца. Але ў 4 гадзіны ночы мне трэба вярнуць машыну і ляцець назад. Дарэчы, аб машыне. Вось колькі я ў выніку наматаў па штатах за гэтыя дні. Злева кіламетраж на пачатак арэнды, справа на канец. У выніку атрымліваецца больш за 5000 кіламетраў. Можна сказаць, што зараз гэта я гаспадар тачкі, бо я праехаў на ёй больш, чым усе папярэднія арендатары разам узятыя. Хочацца неяк падсумаваць гэта падарожжа, але што я магу сказаць? Я адназначна зноў закахаўся ў Злучаныя Штаты. І ў іх гарады, і ў прыгарады, і ў прыроду. І ў цэлым гэтая паездка, нягледзячы на ўсе цяжкасці, запомніцца мне надоўга. А яшчэ я магу параіць такое кожнаму. Разумею, што гэта крыху сумна і часам самотна, ехаць без сям'і і сяброў, і не хочацца марнаваць каштоўныя адпускныя дні ў аддаленні ад сваіх другіх паловак. Але магчыма, менавіта такія вандроўкі і змяняюць нас і прымушаюць па-сапраўднаму зірнуць на навакольны свет крыху інакш.